У сімвалах гісторыя краіны. Выхаванцы дзіцячага сада нумар 23 здзейснілі займальнае падарожжа ў свет дзяржаўнай сімволікі. Тэматычнае мерапрыемства прайшло напярэдадні Дня дзяржаўнага сцяга, дзяржаўнага герба і дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Свята, якое сімвалізуе нашу гістарычную ідэнтычнасць, культуру, дзяржаўнасць і духоўныя каштоўнасці. На тэматычны вечар у дзіцячы сад былі запрошаны спецыялісты ўпраўлення па адукацыі райвыканкаму, выхаванцы санаторнага дзіцячага сада нумар 1 горада Солигорска и батьки. В нашем учреждении дошкольного образования огромное внимание уделяется патриотическому воспитанию воспитаннику. Ведется целенаправленная, систематическая работа по патриотическому воспитанию через организацию разнообразных мероприятий, посвященных чествованию государственных праздников. Данное мероприятие сегодняшнее посвящено празднованию Дня государственного флага, государственного герба и государственного гимна. Данное мероприятие позволяет воспитывать у воспитанников чувство гордости за свою Республику Беларусь, а также гордость и уважение к символам Республики Беларусь. Пачалося мерапрыемства з гімна, які спявалі ўсе разам ад мала да вяліка. Урачыстае мерапрыемства працягнулася танцамі, песнямі і вершамі ў выкананні маленькіх салігорцаў. Падчас сустрэчы выхаванцы дзіцячага садку ў гульнёвай форме пазнаёміліся з дзяржаўнай сімволікай Беларусі. Пазналі шмат новага пра наш арнамент і стравы, збіралі карту краіны. Варта адзначыць, што хлопчыкі і дзяўчынкі добра праявілі свае веды пра сцяг, герб і гімн нашай рэспублікі, як і пра тое, што адлюстроўваюць на гербе кветкі канюшыны і лёна. Кветкі клевера. Это наша природа и жывёлы. Клевер – это смачно и корисно для коров. Ён – это добро и достаток. Село мы ловим пригожие оденья. Такія мерапрыемствы нагадваюць пра значэнне дзяржаўных сімвалаў нашай краіны, яднаюць пакаленні вакол агульных каштоўнасцей і традыцый, напамінаюць пра патрэбу іх захавання, а таксама павагі да іх. Одна из главных задач патриотического воспитания в учреждении дошкольного образования – это развивать и воспитывать любовь воспитанников к символике Республики Беларусь. Мы используем различные методы и приемы, и технологии, а также взаимодействуем с различными специалистами учреждения дошкольного образования, с руководителем по музыкальному воспитанию, также с воспитателями. Мероприятия мы проводим раз в квартал, раз в 3 месяца. Также еще взаимодействуем и с родителями, приглашаем родителей воспитанников принимать участие в данных мероприятиях. Гэтая сустрэча – выдатная магчымасць расказаць дзецям пра сімвалы нашай краіны і выхаваць сапраўдных патрыётаў, якія будуць любіць зямлю, на якой яны радзіліся.